Кніга прарока Ісаі, раздзел 32. І вось жа валадар будзе валадарыць па законе, а князі кіраваць будуць па законе. І будзе чалавек, як сховішча ад ветру ды прыпынак перад бурай, як ручаі водаў на засохлай зямлі, або засень вялікай скалы на сухой зямлі. Вочы тых, хто глядзяць, не будуць прыслеплены, а вушы тых, хто слухаюць, будуць пільна прыслухоўвацца. І сэрца неразумных спасцігне мудрасць, а язык шапялявых скора будзе гаварыць і выразна. Не будзе больш той, хто безразважны, называцца высакародным, а неашуканец не будзе званы вяльможным. Бо неразумны гаворыць недарэчнасці, сэрца ж яго плануе ліхоту, каб дапусціцца бязбожнасці ды гаварыць блюзнерствы супраць Бога. Ды каб душу таго, хто прагне, пакінуць пустой і адабраць пітво ў сасмаглага. У ашуканца ашуканствы найгоршыя. Ён бо перадумвае спосабы, каб загубіць пакорлівых словамі хлусні, хоць нават калі бедны дакажа справядлівасць. Высакародны ж дасць парады высакародныя, ды сам да высакародных рэчаў імкнецца. Жанчыны пустыя, устаньце, паслухайце голасу майго. Даверлівыя дочкі, вазьміце ў вушы слова маё. За год і некалькі дзён задрыжыце, здавераныя ў сабе. Скончыўся ўжо збор віна, другі збор не прыйдзе. Аслупянейце пустыя, бойцеся здавераныя ў сабе. Распраніцеся і станьце голамі, аперазайце клубы вашы. Біце сябе ў грудзі дзеля пажаданай краіны, дзеля пладаноснага вінаградніку. На зямлі народа майго ўзыходзяць церні і калючкі, над усімі дамамі радасці, над вясёлым горадам. Дом бо пакінуты, мнагалюдны горад абязлюдзіў. Афэл і баган сталіся пячорамі навек. Радасцю для дзікіх аслоў, выганам для статкаў, аж пакуль не будзе выліты на нас дух з вышыні. І пустыня станецца садам, а сад за лес будзе лічыцца. Тады на пустыні зажыве законнасць, а справядлівасць асядзе ў садзе. Вынікам справядлівасці будзе супакой, а плодам закону цішыня, ды бяспека ў спакон вякоў. Ды жыць будзе народ мой жыццём спакойным, і ў палатках надзейнасці, і ў месцах бяспекі. І лес увесь паваліцца, а горад будзе моцна прыгнечаны. Шчасныя, што сееце над усімі водамі, прыводзячы туды вала і асла.